Раздзел 6. Той, хто хоча выбавіцца з бяды, хапаецца за саломіну. Шукаючы збавення, Ганна думкай ухапілася за, можна сказаць, незнаёмую дзяўчыну. Усё ж была нейкая надзея на яе, можа параіць, куды пайсці, да каго падацца. У яе ж у Юравічах і ў Мазыры знаёмых, пэўне, багата. Ганна ведала, што яна робіць настаўніцай у глінішчах. Раз выпадкам сутыкнуліся твар у твар у алешніцкай краме, Параска аж бровы падняла здзіўлена і ўзрадавана. Пазнала Ганну з аднаго позірку, але Ганна вочы тады адвяла ўбок. Не падала і знаку, што помніць, знарок схавалася ў натоўпе. Чаму так абышлася з ёю тады? Не сказала б і потым. Мо таму, што ўсё вельмі ж неспадзявана выйшла, мо таму, што казаць не было чаго добрага. Але як бы там ні было, Ганна цяпер ад душы пашкадавала аб сваёй няветлівасці. Думкі цяпер не раз і не два ішлі да Параскі. Яшчэ тады дазналася Ганна ад Міканора, што Параска настаўнічае ў глінішчах. Цяпер даведалася ад яго ж, што часта яна бывае і ў алешніках, на сходах у школе. Тут Ганна і падпільнавала яе, калі тая выйшла на вуліцу. Ганне, праўда, не вельмі пашанцавала. З Параскай ішоў стары чалавек у світцы з кніжкамі і сшыткамі, але яна падалася проста да дзяўчыны, паздаровалася. «Не пазнаеш, можа?» — сказала знарок весела, па-прыяцельску. «Пазнала», — проста прыязна адказала Параска. «Даўно было, даўно». Прайшлі, памаўчалі. Ганна напомніла: «Сабіраліся у Курані к нам настаўнічаць?» «Сабіралася, ды не давялося. Назначылі ў Бярозаўку, а цяпер от у глінішчы». Толькі прайшлі вуліцу, на сцежку ў поле, як здагнаў Міканор. Ганна чакала, што ён збочыць, вернецца, але ён ішоў і ішоў, быццам нейкая варта. Ганна глядзела на яго з непрыхільнасцю. Трэба ж прыпёрся так не ў час. І звычайна няўклюдны ён цяпер каля Параскі здаваўся Ганне яшчэ больш няўклюдным, вялізным. «Бы мядзведзь, а з-за кавалера будь хоча», — падумала Ганна. Здагадвалася сэрцам, чула, што не так сабе Міканор сонецца побач тут. То гаварылі абы пра што, то маўчалі. Дзень быў хмурнаваты, за жаўтлявым кужалем хмар значыўся немачны кружочак сонца, якое ніяк не магло прарвацца, заліць дарогу, поле святлом. Таксама хмурна, няпэўна было і ў Ганны на душы. «А я тады ў краме падумала, — сказала Параска Ганне з вясёлай шчырасцю, — што прызнаваць не хоча мяне». Ганна пачула сябе як вінаватая. Неспадзеўкі выйшла ўсё. Ды, можна сказаць, забула ўжо. Нядоўга былі разам, і столькі часу мінула. Багато. Як на том свеце было. Я ўспамінала цябе, гадала, як табе замужам». Ганна пачула ў парашчаных словах пытанне, нахмурылася. «Чаго там гадаць?» — толькі і сказала. З усіх гэтых праводзін засталіся ў памяці непрыхільнасць да Міканора і чуццё няпэўнасці, недагаворанасці, якое ўвесь час жыло ўсярэдзіне. Чуццё гэта памацнела, калі развіталіся, калі з Міканорам падалася назад. Быццам і не было поруч Міканора, ішлі, жылі кожны сваім настроем, сваімі думкамі. Заўважыла толькі мелькам, што ён вельмі ўсхваляваны. Засмяяцца гатоў, закрычаць з нейкай радасці, ды бае, як сп'янелы. Ён не засмяяўся, не закрычаў, пільна зірнуўшы на яе, неспадзеўкі запытаў: «Праўда е то, што Яўхім б'е цябе?»
Яна недовольна варухнула брывамі, помаўчала, быццам зазлавала на яго запытанне. Праўда, няпраўда, якое каму дзело? Нам да ўсяго дзело, важна аб'явіў ён. Делавіта дадаў: савецкая ўлада не сакрэт, судзіць за ето. Хочаш, скажу яму? Не хочу. Адрэзала яна, цвёрда, непахісна. Меканор здзівіўся. Чаму ето? Таму. А ўсё-такі чаму? Таму. Няпраўда ўсё. Наплялі. Ён чула, Ганна не паверыў. Глядзеў на яе, як бы не разумеў. Ганна нядобра кінула яму. Ты ето ці не ўхаджваць за паразкай надумаў? Меканор збянтэжыўся. Ад неспадзеўкі не адразу знайшоў, што сказаць. Выдумала. І я кажу, выдумалі. Ля сяла яны разышліся. Меканор падаўся вуліцаю, а Ганна па загуменню. Але прайшла яна па загуменню небагата, так не хацелася бачыць цяпер карчоў, што, мінуўшы ўжо вярнулася на колішняе сваё селішча, падалася к роднай хаце. Мачыхі дома не было. Не трэба таіцца, выдумляць нешта. Прытуліла пяшчотна Хведзьку, які вырэзваў нейкія цацкі на дручку. З пяшчотай пагладзіла рудаватую галоўку. Той пачакаў быў цярпліва з надзеяй, зірнуў на Ганну, як бы пытаючыся. Яна зразумела яго позірк, вінавата пашкадавала. Няма гасцінца. Не крыўдуе. Не зразу сюды прыйшла. І не да таго мне цяпер, брацік. Села на лаўку, стала распытваць, дзе матка, дзе бацька, гаманіць абы аб чым, а сама думала. Тут і астацца б. Зусім не ісці б да карчоў. Пайшла з хаты толькі тады, як вярнулася мачыха. Яшчэ з двара прыкмеціла свякруха за шыбаю, як коршак, віжуе, чакае. Знарок цвёрда, дужа ступіла на ганак, упэўнена ўзялася за клямку, ледзь увайшла, глушачыха ў момант абмацала ўсю вачыма, пранізала позіркам. Явілася. Думалі, прапала ўжо? Не, не прапала. Баяліся за нішто. Все адно, як не валешнікі, а ў Юравічы хадзіла. Можа, і ў Юравічы. Гайсала зноў няма ведама дзе. Гайсала? Добра Яўхіма не было. Свякруха пабурчала злосна, ды вярнулася к сабе. Што б ні рабіла, Ганна ўспамінала сустрэчу праводзіны. Думкі не толькі не ціхлі з часам, а чапляліся, кружылі ўсё мацней. Тое, што жыло недзе глыбока, як крынічка пад багнаю, ад думак ахвоча дужэла, выбівалася на паверх. Як мне замужам, гадала. Сама не заўважыла, калі стала гаварыць з дзяўчынаю, як замужам. Няпраўду я казала табе тады ў Юравічах. Без любові не ў нас не можна. Як для каго, а для мяне жыццё без яе не жыццё. Не жыццё гэта, калі не любіш, калі у душы нянавісць адна. Гора гэта, пагібель, а не жыццё. Праўда твая была, твая. Дурная была я тады, не паслухалася, не абераглася, а была ж любоў, была, адна была. Адна і асталася. Няма чаго таіцца, усе курані цяпер знаюць. Чалавек, Яўхім, кожны вечар кулакамі напамінае. Была любоў. Як на здзек разышліся, разарваліся іх дарогі, як вецер насенне з дрэваў раскідала нескладанае жыццё іх на розныя палосы. На розных палосах пусцілі карэння, раздзяліліся, можа, навек, нявіднай, але страхотна чутнай мяжою.
У яго цяпер свая моцная прывязка, жонка, хата, гаспадарка, не адарвецца. Што будзе, як далей пойдзе яе доля? Мабыць, і Бог не скажа. Што рабіць, ніяк да толку не дабярэшся. Схамянулася, чаму не сказала паразцы гэтага, калі ішлі, калі яна пыталася. Яна ж не так сабе кінула, гадала, як табе замужам. Я ж пачула гэта адразу, але паказала, што не зразумела, прамовіла нешта, абы перамаўчаць. Канешне, такога не можна было пры сведках расказаць, але каб хацела, ці ж не магла пад Міканора адасобіцца як-небудзь? Не гэта перашкодзіла, не захацела паказваць боль свой. Стаілася. А чаму ж і не стаіцца? Хто мне паразка, калі бачыць праўду? Таварышка, прыяцелька? А не прыяцелька. Чаму ж я гавару ёй усё ў думках? Пустое гэта ўсё. Гаварыць незнаёмай лічы. Сама сабе пярэчыла. Чаму ж незнаёмай? Калі бачыліся яшчэ 3 гады таму, калі яна не забыла, думала, як мне замужам. Калі яна такая разумная і такая, відаць жа, чулая, добрая. Зноў нібы гаварыла з паразкаю, каб ведала тады, што столькі бяды глынуць давядзецца, каб загадзя ўбачыла ўсё ў пельку, хутчэй кінулася б, чым дала б абродь такую на сябе надзець. Закаялася, ды позна. Павянчаная мужава жонка, нявольніца. Хочаш не хочаш, а цярпі, змогі няма, а цягні пакуту ды маўчы і не скарджся, бо ад скарг тваіх толку ніякага, ніхто не паможа, толькі бацькава ласка ўцешыць калі. Але ад яе і боль потым чуецца мацней. Больш на волю душа рвецца. Ноччу, слухаючы п'янае Еўхімава хрыпенне, чуючы, як ныюць з мужавай ласкі рукі і плечы, Ганна думала з адчаем. І жыць далей так няма сілы. І выбавіцца, вырвацца невядома як. Не будзеш у куранях жыцця вольнага, не дасць Еўхім жыць адной. Звядзе са свету і не перахрысціцца. Не знаеш хіба яго? Было б падацца куды, каб не бачыцца, не сустракацца з ім. Толькі ж куды падасіся, калі далей куранёўскіх агародаў свету лічы не бачыла? І ўсё адно бачыла, не бачыла. А пайду, хоць куды, а пайду. Пайду, куды вочы глядзяць, чым прападаць, так гібець век. Знайду, не знайду долю, а пашукаю. Як тут было не ўспомніць зноў паразку? На каго ж яшчэ магла быць надзея? Тут жа так патрэбна была падтрымка, хоць бы парада. Ты парай, памажы хоць словам. Ты ж бачыла свет, ты ж гарадская, вучаная. Вот і будзе твая навука мне, твая грамата. Так закарцела зноў пабачыцца. Скажу ўсё чысто, не буду таіць нічога. Скажу ўсё, няхай знае, няхай параіць. Але не сказала ні ў другую сустрэчу, ні ў трэцюю, і не таму, што Міканор замінаў. Кожны раз, калі ішлі разам, чула Ганна, што не можа паказаць паразцы бяду сваю. Не тое, што каб не верыла ёй, але кожны раз чула всё між сабой і паразкай нейкую мяжу, якую не можа было пераступіць з бядою, не рызыкуючы гонарам. Гонар жа гэты быў трывожны, насцярожаны, всё гатоў быў перацярпець толькі не сваё прыніжэнне.
Нават у той раз, калі яны былі з Параскаю блізкія, як ніколі, калі Ганна нібы вельмі рашуча адарвала Параску ад мужчын-спадарожнікаў, шчырая гаворка між Ганнай і Параскаю пайшла не адразу. Доўга ішлі моўчкі, Параска не пыталася нічога, нават не глядзела на Ганну, цярпліва чакала гаворкі, а Ганна слова прамовіць не магла. Ужо недалёка былі глінішчынскія могілкі, пад нізкім хмурным небам дрэвы тырчалі таксама хмурныя, голыя, невясёла сівеў выган, схаладнела, нярадасна туліўся чэзлы алешнік і бярэзнік на ўзболатку. Такая нярадасць, пастыласць былі ўсюды. Так цяжка было пачаць, расчапіць сціснутыя бядою губы, узяць з душы, з болю, якім гарэла ўсё ўсярэдзіне словы. Выціснула глуха, хрыпата, з адчаем, з рашучасцю: «Не магу болей!» Параска толькі зірнула пільным, шчырым позіркам, нібы мерала глыбіню. «Кончыць сябе хачу!» Хоць не глядзела на Параску, заўважыла, як трывога, спачуванне хмаркай прайшлі па яе твары, у грудзях запякло яшчэ мацней. «Бы звяры поядам ядзяць!» Ад таго, што ўсярэдзіне так пякло, гаварыць было цяжка, словы то нібы прарываліся, то застравалі ў горле. Думала ўсё: перацярплю. Не магу. Няма маёй сілы. Трохі ішлі моўчкі. Парашчына рука лагодна, чула легла на Ганне на плячо. Ішлі ўжо як сяброўкі. А на што цярпець? Сказала Параска. Ён любіць. Любіць. Ганніны губы злосна скрывіліся. Любіць, як грушу. Вытрасе скора душу. Зноў ішлі моўчкі. Ганна глядзела нязводна кудысьці наперад, але не бачыла нічога. Вочы былі сухія, гарачыя. Дык чаго ж ты? Зноў нібы запыталася, нібы папракнула Параска. Не зусім упэўнена дадала: «Хто цябе трымае?» «Хто?» Ганна стрымалася, сказала спакайней, як бы з павучаннем: «Не знаеш ты ўсяго. Па-свойму, па-гарадскому думаеш. Не па-гарадскому, па-нашаму, па-жаночаму. Зразумець хачу», — запярэчыла Параска. «Жыць з чалавекам, не любячы яго, гэта я так лічу ўсё роўна, што не жыць, і жыць ненавідзячы. Гэта ж не ведаю, як і назваць. Гэта ж катарга. А не катарга, думаеш?» «Катарга? Дык нашто ж усё жыццё пакутаваць на ёй? За кару якую? Ці ты прывязана навек? А хіба не? Не прывязана? Дык калі б не прывязана була, стала б я цярпець усё. Мяне цяпер, можа, толькі і думкі, як вырвацца. Начэй не сплю, думаю. Днямі толькі і жыву етым. Толькі і думаю, куды падацца, за чым абараніцца, за саломінку хапіцца гатова. Цябе от пабачыла, месца знайсці не магла, а можа, параіць што? Хоць знала сама, якая твая парада будзе». Вострыя, з-пад чорных шырокіх броваў парашчыны вочы зірнулі дапытліва. «Што ж цябе трымае?» «Што? Ён? Мой суджаны, знаеш які? Сякерай галаву расколя і не перахрысціцца. Гразіўся? Всяляк было. Суджаны ў мяне такі. Не сумнявайся, не здрыганяцца рука. Тут да ўсяго, да шчэ
Любоў. Любіць, каб яго зямля не насіла. Жонцы сваёй мілай разлучніцы дак расколе галаву з радасцю, не тое, што так з нявыкруткі. Я скажу яму, судом пагражу, расстрэлам. Ганна ў адказ на парашчыны словы толькі пакруціла галавой, як з дзіцячай выдумкі. Шабету папрашу, каб папярэдзіў, а трэба будзе, дак і Харчаву скажу. Будзе таму Харчаву ахвота важдацца. Тут і Шабета пакуль прыедзе, дык астынеш у крыві. Ды і баіцца ён Шабету. Яму што Шабета, што наш Хведька адзін страх. Ганна дадала раздумліва. Ды кеп паслухаў ён покуль Шабету ці каго, так все адно ж жыцця не будзе. Кожны дзень думай, што не наткнуцца дзе на яго. Век аглядайся, асцерагайся, у куранях ухаваешся хіба дзе. Ён жа калі не прыдушыць адразу, дык дыхнуць вольно не дасць. Услед будзе лазіць усюды, цікаваць, вся іх хэўра. Ганьба ж такая ім. Хіба ж яны прымірацца калі? Ганна разважыла. Мо хіба, чтоб далеко куды ўцекці і навоко, чтоб не трапляцца. Параска раптам стала. Ведаеш, што я рашыла? Ганна, якая таксама спынілася, убачыла ў чорных, як смародзіна, вачах радасць, рашучасць. Параска аб'явіла: пераходзь да мяне. Куды? У школу? Ганна глядзела Парасцы ў вочы, нібы чакала ўбачыць яшчэ нешта. Дзіўна стрыманым, нібы недаверлівым быў гэты яе позірк першы момант. Потым на Ганнін твар лёг роздум, цяжкі, строгі. Не дастане, думаеш, там? Сказала нецвёрда, нечакана квола. Не зробіць нічога, а паспрабуе, па руках дадзім. Смелая ты на словах, і ў жыцці смеласці пазычаць не буду. Пабачыш, калі трэба будзе. Думаеш, уберагціся можна? Не сумнявайся. Ганна помаўчала, ўсё больш хвалюючыся. Яна збоку было відаць, аж гарэла неспакоем. А што я там рабіць буду? Пакпіла нібы. Дзяцей вучыць? А як жа? Удваіх са мной? Параска аж сумелася, як пільна лавіла Ганна яе словы, схамянулася, стала гаварыць сур'ёзна, дзелавіта. Дзяцей я павучу, а ты памагаць будзеш, чым можаш. Прыбіраць школу пасля заняткаў, гатаваць. Ведаеш, мне столькі клопату з заняткамі, што проста няма калі варыць, пражыць. Ды, калі сказаць шчыра, не вельмі выходзіць гэта. А ты ж, можа, умееш? Параска зноў не ўтрывала, усміхнулася. Ганна, як і раней, не адводзячы з яе ўсхваляваных неспакойных вачэй, кіўнула галавой. Ой, на ето я вучоная. У Ганне цяпер мітусілася, віравала цэлая бура нецярплівых, ліхаманкавых пачуццяў, разваг, думак, радасці, разлікі, надзеі, трывогі. Всё круцілася, віхурылася без упынку, без яснасці. Чуючы гэту буру, Ганна разам з тым лавіла кожнае парашчына слова. Работы хопіць, абы ахвота, турбавала яе Параска. Дзяцей у нас, ведаеш, колькі? 107. Як не глядзі, а гразі за дзень нацягнуць, за галаву возьмешся. Праўда, мы завялі такі парадак. Дзеці самі і прыбіраюць павінны. Праўда, мы завялі такі парадак. Дзеці самі і прыбіраць павінны, і падлогу скрэпці. Але хіба адны зрабілі яны, калі ўсё, як трэба. 2 класы
калідор, ды парты, ды дзверы, ды вокны, работы, абы ахвота была. Параска схапіла Ганну за локаць, сказала з захапленнем: увесну агарод выштукаем на зайздрасць сяму раёну, а? Глядзі, каб потом не пашкадавала, толькі сказала Ганна. Параска зразумела, паклялася: і ты не пашкадуеш. Адразу на гэтым яны разышліся. Ганна падалася назад у курані, амаль не бегам. Ногі яе, здавалася, ледзь дакраналіся вымачанай дажджамі схаладнелай зямлі. У руках, ва ўсім целе чула яна нецярплівую радасную дужасць, нястрымнае імкненне. Але не прайшла Ганна і паўвярсты, як раптам з бегу лёту стала, азірнулася. Неспакойны позірк ляцеў ужо туды, з тугою, з нецярплівасцю лавіў далеч дарогі. Параскі не было відаць, тырчалі адно сосны ды вербы на могілках. Вецер біў у твару, грудзі, і Ганна хілілася насустрач яму і хіліла галаву ўперад. Вельмі было падобна, што яна намерылася кінуцца за Параскаю. Ад ветру вочы жмурыліся, і гэта яшчэ дадавала твару рашучасці. Куды я іду? Чаго я іду? Мітусіліся ў ёй думкі. Бацьку сказаць: на што? Паможа хіба чым? Ці ўсцешыць я то яго? Прыйдзе час, дазнаецца пра ўсё. Скажаш зараз, ще да мачахі дойдзе, шуму ляманту нагоніць. Дабро пайсці забраць? Шкода мне таго дабра цяпер, што леташняга снегу, хай яно згарыць, прападзе пропадам разам з карчамі. Не, забраць трэба. Якое яно не е, там матчыны шчаравікі, чтоб яны ў карчоў прападалі. Ды і то, кохту хоць ды спадніцу чыстую б мець, пераадзецца ў нешта ж трэба будзе. Забраць трэба. Мог бы, канешне, і бацька ўзяць, але толькі і не хапае яму такога клопату. Вельмі рады будзе паказацца ён там пасля ўсяго, ды і вырвеш у іх потом. Калі ішла к сялу, што нібы цікавала панурымі акенцамі, дварамі, стрэхамі хат і хлявоў, чула, як у грудзі паўзе і паўзе трывога. Трывога заныла, і калі зірнула на родную хату, на купку чорных ігруш, на двор, па якім з хлява ішла мачыха, трывога яшчэ памацнела, калі пайшла за гуменнай дарогай бліжэй і бліжэй да карчоў. Трэба выбрацца так, каб і не заўважыў ніхто, чтоб і падазрення не было ніякаго. Канешне, чтоб на дарозе ні старога не было б, ні Яўхіма. От, можа, зараз і зрабіць. Яўхім, пэўне, яшчэ не вярнуўся. Забраць матчыны чаравікі, андарак, кохту і ўсё. І нічога болей. І сысці хутчэй, нікому нічога не сказаўшы. Лесам сысці, чтоб не бачыў ніхто. Чтоб не ўчапіліся зразу. Потом, канешне, знайдуць. Але няхай потом грозяцца, калі не адна буду. Калі пад аховай, з Параскай. Прыбяжыць жа, падумала пра Яўхіма, не саступіць так. У грудзі папоўз страх, прыляціць туды, як звер ашалелы. Што яму тая школа, што Параска? Супакоіла сябе. Прыляціць? Няхай прылятае. Няхай не вельмі ўкусіць, а і ўкусіць все адно. Все адно ўжо цяпер. Гора і не будзе. Яна была ўжо на глушаковай сядзібе. Вочы дзіўна чула лавілі ўсё, што праходзіла каля яе, адзначалі. Гумно зачынена, стары, мабыць, у свірне. Не, і ў свірне нікога, і хлявы зачынены. Яшчэ да свірна выглядвала, хто на двары. Каб Яўхім, не дай Бог, не тырчаў ужо, не прыпёрся не ў час.
Сцяпан пад павеццю калоў дровы, выпрастаўся, глядзеў на яе. Яна нібы не заўважыла, нібы з заўсёдным спакоем прайшла міма. Каля хаты стары закопваў падпірку к слупу. Слуп у зямлі згніў, і плот валіўся. Корч на момант адвярнуўся, трымаючы жалязняк, востра зіркнуў. Прамаўчаў. Ганна цвёрда ступіла на свой ганак. Хацела адразу падацца на сваю палавіну, але тут выткнулася з вядром свякруха, пераняла. «Дзе я то гайсала?» Ганна ледзь стрымалася, каб не адрэзаць в адказ з нянавісцю, але сцярпела, на што заядацца, насцярожваць залішне. З Хведькам дома пасядзела. Не чакаючы, што скажа старая, взялася за клямку дзвярэй, калі зачыніла іх, падумала: тырчаць, як сычы абое, бы назло. То тупала па пакоі, нібы штосьці робячы, то садзілася на ложак, то зноў схоплівалася, тупала, што б не рабіла неспакой, нецярплівасць, не аціхалі ні на момант. З непакоем, нецярплівасцю гэтымі, якія часам апаноўвалі так, што, здаецца, не было як ужо стрымлівацца. Паглядвала на двор, на вуліцу, слухала, лавіла гукі з суседняга пакоя. Стары ўсё корпаўся ля слупка. Свякруха не вярталася, яшчэ трохі отак, і чаго добрага, суджаны леварот паявіцца, вернецца ў хату, а гэтыя тырчаць і тырчаць на дарозе. Нецярплівасць раптам перайшла ў злосць, у рашучасць. Тырчаць? І няхай тырчаць. Ці, канешне, асцерагацца іх, туляцца перад імі. Калі на тое Яўхіма яна не баіцца, і Яўхім не астановіць яе, няма ў яе страху. Проста шуму, гаворкі лішняй не хацелася. Калі ж так, няхай тырчаць там сычы старыя, пройдзе яна і так. Ганна разаслала на ложку хустку, паклала матчыны чаравікі, андарак, кофту. Пройдзе і так. Пачула, хтосьці увайшоў у карчовы сенцы, пазнала старая, выглянула в акно. Стары ўсё корпаўся пры плоце. Старая нешта рабіла ў сенцах, перастаўляла, грымела начоўкамі, вядром. Ужо калі завязвала моцным вузлом хустку клунак, пабачыла, старога няма ўжо ля плота. Пачула, стукнула клямка, патупаў па сваёй палавіне. Апранаючы каптан, мімаволі слухала, лавіла. Клямка раптам бразнула зноў. Стары падаўся некуды. Падбегла да акна, на двары не было, пазнала. Ляпнула клямка ў веснічках. Папляўся на вуліцу. Старая адна ў сенцах. Сенцы перагароджаны, але як толькі Ганна выйдзе ў іх, старая пачуе, вытыркнецца на ганак. Быць іншага не можа. Здыме лямант на ўсё сяло. Няхай уздымае. І ўсё ж момант чакала, як бы набіралася духу. Перавязала нанава клунак. Вось жа шчасце! Старая ўвайшла ў хату, пашаргала па падлозе, сціхла, палезла, здагадалася Ганна, на печ. Падрамаць захацела, карыстаючыся тым, што стары сышоў. Учула праз абітыя дзверы важкае сапенне. На дарозе к гумну, к лесу толькі Сцяпан, але Сцяпан не страшыць. Дарога к гумну амаль вольная, пачула, як часта, быццам падганяючы, закалацілася сэрца. Можа, удала зусім абыдзецца ўсё. Ганна асцярожна, стараючыся не стукаць, не рыпець падлогай, пайшла праз пакой, краем увагі адзначыла на палавіне старых. Было ціха, старая адно спала. Чуючы, як сэрца калоціцца ўсё часцей, усё весялей, як уся становіцца незвычайна імклівая, лёгкая, ступіла на ганак. У той жа момант замерла. На двор праз веснічкі ўваходзіў Яўхім.
За варотамі быў конь, і Яўхім, мабыць, ішоў адчыніць вароты. Яна пачула, як адразу пацяжэла ўсё ў ёй. Аж нагам стала нядобра, але адолела гэты свой цяжар, важка сышла з ганка, падалася дваром к хлявам, к гумну, не думала, не разважала нічога, не было чаго думаць, толькі чакала. Ён, мабыць, трохі сачыў услед, не мог зразумець, што да чаго, але варот не адчыняў, сачыў, значыцца. Потым за некалькі шырокіх скачкоў падляцеў да яе, пераняў, стаў наперадзе, твар у твар. Куды? Так, абы не маўчаць, яна адказала: от схаджу. Праведаю сваіх, а ето? Ён пацягнуў клунак, хацеў паглядзець, што там. Ето не тваё. Дай! Не тваё, кажу. Ён тузануў за клунак, з клунка высунуўся чырвоны насок чаравіка. Ідзі ў хату, загадаў Яўхім. Яна не кранулася. Ідзі, не ўводзь у гнеў. Ганна хоць бы варухнулася. Чуеш? Закрычаў Яўхім, каля вачэй яго скура нядобра пачырванела. Не крычы. Ціха, цвёрда яна прамовіла: не пайду. Не пойдзеш? Раптам голас яго заціх. Вочы пакруглелі, пранізліва востра закалолі яе. Калолі нязводна, няўхільна. Дзіўна пракаўтнуў ён. Толькі цяпер дайшло да яго ўсё. Губы яго скрывіліся, задрыжалі. Ён на момант разгубіўся. От яно што! Ён памаўчаў, штосьці быццам растала ў ім. Цішэй, мякчэй, нібы з вінаватасцю сказаў ён: ідзі ў хату. Не пайду. Ён пачакаў, перапытаў, спадзяючыся яшчэ: не пойдзеш? Не. Зноў змоўк. Але тады, як маўчаў, проста ў вачавіткі бачыла, Ганна мяняўся. Цвярдзелі губы, халаднеў, наліваўся злосцю позірк. От было чаго хавацца, чакаць зручнага моманту. Лёс все-таки звёў, паставіў твар у твар. Не ўхіліся, і няма чаго ўхіляцца. І так доўга гнулася, баялася. Хопіць ужо. Ну от, всё, сказала дзіўна спакойна, ступіла, хацела пайсці. Всё? Ён хапіў яе за плячо, рука была як жалезная, і позірк шалеў ад нянавісці. Зараз ударыць, зараз. Яна не думала, што можа быць зараз заб'е, але дзіўна. Страху не было. Всё адно, чым так жыць. Пусці! Мелькам заўважыла. Ад павеці, набычыўшы галаву, важка ідзе Сцяпан. Всё! Яўхім раптам ухапіў яе за шыю дужа, з нянавісцю тузануў уніз, люта, са ўсёй сілы ударыў наском па назе. Ганна ледзь устаяла. У другі раз Яўхім ударыць не ўправіўся, на яго як рысь. Увесь падаўшыся ўперад рынуўся Сцяпан, нецярплівымі рукамі рвануў ззаду за каўнер. І рвануў так, што Яўхіму ў момант перахапіла, здушыла горла. Яўхім крутнуўся, вырваўся, але Сцяпан рынуўся, насеў зноў. Пусці яе! Крыкнуў Яўхіму неяк віскліва, запалена. Яўхім прасіпеў з лютасцю, з пагрозай. Не суйся, смаркач! Пусці! Яўхім кінуў Ганну, вырваўся, згарача даў кулаком Сцяпану ў сківіцу. Так, што той, ускінуўшы галаву, адляцеў к плоту. Момант, які ляжаў,
упіраючыся локцямі, нібы цямячы, потым ускочыў, плюючыся крывёю з гразьбою, кінуўся на Яўхіма зноў. І зноў паляцеў к плоты, ды так, што грукнуў аб штыкеціны патыліцаю. Закрычаў ён з болю, злосці, бяссілля. Ускочыў зноў, намерыўся быў рынуцца к Яўхіму, няцямна выцер далонню рот, зірнуў на яе, убачыў кроў. У вачах яго, рахманых звычайна, паявілася лютасць, штосьці звярына-глушакоўская. Поўны помслівага шалу, Сцяпан шыбануў к павеці. Ганна, што была ўжо наводдаль, убачыла, як ён ухапіў ля дроў сякеру. Трымаючы яе перад сабою, набычаны, нястрымны ў сляпой адвазе, важка валка рушыў на Яўхіма. Яўхім, гатовы ўжо кінуцца да Ганны, таксама ўбачыў Сцяпана. Трывожна, нават разгублена стаў, ступіў некалькі крокаў назад. Ох ты, байструк! Пагразіўся дзіўна, няўпэўнена, чуючы, як халадзее ўсярэдзіне. Бачачы ўвесь час Сцяпана, павёў вачыма поблізу, каб які-небудзь друк кінуўся раптам пахапліва, як да адзінага ратунку к плоту, што сілы рвануў штыкеціну. «Сцяпанко!» Уварваўся неспадзявана крык жаху. Глушачыха, узняўшы спуджана рукі, зляцела з ганка. Выцягнуўшы рукі да іх, задыхаючыся ад страху і бегу, з раскудлачанымі на вятры валасамі без хусткі, з лямантам кінулася да сыноў. «Сцяпанко! Яўхімко, божачко, Сцяпанко!» Убегла стала між абодвух, раскінула дрыготкія рукі, нібы аберагаючы адно ад другога. «Сцяпанко! Яўхімко!» пераводзіла жахаваны позірк ад аднаго да другога. Хутка спакайнела, вяртала моц сваю з папрокам, загадваючы, выгаварыла абодвум. «Пакруціліся!» Яна падышла к Сцяпану, які стаў ужо нерашуча, взяла сякеру. Тады агледзелася на старэйшага, што трымаў штыкеціну. «Кінь!» крыкнула Яўхіму. Ганна, што анямела, сачыла, чым скончыцца бойка Сцяпана з Яўхімам, як бы схамянулася. Скінула з дранцвення, подбегам пайшла з двара к свірну, к загуменню. Управілася яшчэ ўлавіць увагай, што на двор павалілі людзі. Неўзабаве, то подбегам, то бегам, раз по раз ускідваючы клунак, які непаслухмяна з'язджаў з пляча, дабралася яна да лесу, пабегла мокраю сцежкаю. Там і тут яна склізвалася на траве, раз упала, ступіўшы на слізкае карнявішча, выцялася моцна бокам, падрапала скроню аб нешта, але не стала і выцірацца. Пайшла цішэй, толькі тады, калі дабегла да балота. Далей сцежка павяла яе між чэзлага балотнага алешніку і бярэзніку. Вада тут не заўсёды перасыхала і летам. Цяпер жа асеннія дажджы яшчэ падбавілі яе. Пад лапцямі спачатку гіналася ды хлюпала, потым ногі сталі ўжо раз-пораз правальвацца. Всё часцей, всё глыбей. Чорная ліпкая гразь, як халодным жалезам, абцяла голыя калені. Ісці хутка без перадыху станавілася всё цяжэй. Пачала зусім выбівацца сілы. Сэрца аж заходзілася, ногі падгіналіся, рукі дрыжалі, вось-вось выпусцяць клунак. Але не спынялася. Не магла спыніцца. Хоць знарок падалася па гэтай малаходжанай сцежцы на прасткі на глінішчы, усё ўслухоўвалася, ці не чуваць ззаду хлюпання, трэску ламачча, ці не гоняцца ўслед. Толькі, як перабралася на другі бок балота, перадыхнула момант. Нібы гнаў хто. Скора перайшла стравок, падалася зноў гразь у дрыгву, вымаклая,
Знясіленая зусім дабралася яшчэ да аднаго астраўка, ужо недалёка ад глінішчынскай грэблі. Удзень з гэтага астраўка былі добра відны вербы на глінішчынскіх могілках і нават крайнія стрэхі, але цяпер хутка цямнела. Недалёкая грэбля і тая ўжо толькі угадвалася. У яе ледзь хапіла сілы, каб перабрацца цераз гэту рэшту балота. Часам думала, што ўжо і не выйдзе на сухое. Так і ўпадзе ў твань, застыне. Глінішчынская грэбелька здалася як цуд. Адкуль толькі сілы дадалося, калі пайшла па ёй цераз масток паўз пусты выган, паўз чорныя вербы могілак. Падалася па зуменню, пайшла тут не таму, што баялася трапляцца на людскія вочы, не хацела зноў лезці ў гразь на вуліцы. Школа была на другім канцы сяла, сярод вялікага абгароджанага пляцу. Ганна некалькі разоў бачыла яе зводдалеку, калі ехала паўз глінішчы. Цяпер у школе было цёмна. Толькі збоку, заўважыла Ганна, падыходзячы, яснела паска зямлі. Там, за рогам будынка, і праўда свяцілася акно, завешанае белай фіранкай. Яна знайшла ў поцемку ганак, ступіла на парог, пацягнула за клямку дзвярэй. Дзверы адчыніліся. У калідоры яна ўбачыла нітачку святла ўнізе, намацала яшчэ клямку. Ганна адчыніла гэтыя дзверы і ўбачыла Параску, якая сядзела каля стала са сшыткамі. От і я. Клунак выпаў з яе рук. Толькі ўранку стала як бы прыходзіць у прытомнасць. Хоць і нібы праз туман стала бачыць, чуць навакольнае. Всё тут было нязвычна. І вокны вялікія, светлыя, і пляц шырокі за вокнамі, і выгляд балота іншы, як у куранях. І дом сам быў такі вялікі, са столькімі дзвярыма і пакоямі, што дзіву можна было дацца. Пасярод дома ад ганка ішоў калідор, з якога в адзін бок жаўцела двое дзвярэй, а ў другі трое. Двое дзвярэй, што налева, вялі ў два прасторныя пакоі, сярод якіх стаялі радамі чорныя з карычневымі бакамі столікі для вучняў. Стаялі на падстаўках чорныя з белаватымі языкамі ад крэйды дошкі. У адным з гэтых пакояў была шафа, поўная кніг і сшыткаў. У другім на сцяне вісела карціна з нейкімі зялёнымі і жоўтымі плямамі, з блакітнымі велюжынамі. Карціна гэта чамусьці называлася картаю і нібы паказвала зямлю нашу, Беларусь. З другога боку былі яшчэ 3 пакоі, у большых з якіх жылі Параска і яшчэ адна настаўніца, Галіна Івановна, худая, кучаравая, мабыць, злая. Пасярод гэтых 2 пакояў ціснулася вузенькая кухня з печчу. Ганна ледзь управілася з цёткай Агапай, што прыбягала раней кожны ранак сюды, выпаліць печы, як і дворы, калідоры, пакоі сталі поўніцца дзіцячымі галасамі. Дзеці так шумелі, што Галіна Івановна некалькі разоў выходзіла са свайго пакоя і крычала, каб сціхлі. Але сціхлі галасы надоўга толькі тады, калі адзвінеў званок, і настаўніцы са сшыткамі і кніжкамі зніклі ў класах. Так было ўвесь дзень. Дом то аціхаў,
што поўніўся такім вірам гоману і крыкаў, што здавалася, як шыбкі трымаюцца. Як каму Аганне падабаўся гэты галас, гэтае кіпенне, ён весяліў, бадзёрыў яе. Калі пачыналіся заняткі, з-за дзвярэй класаў чутны былі адно ціхія галасы каго-небудзь з малых ці настаўніц, ёй хацелася крыкаў дзіцячых, іх весялосці. Сярод гэтага нязвычнага жыцця Ганне больш верылася, што от і для яе пачынаецца інакшае, нязнанае, добрае жыццё. Гэта вера свяцілася ў душы, калі з ахвотай і удзячнасцю да паразкі мыла пакой, калі ўпраўлялася на кухні, калі з дзецьмі выцірала столікі, прыбірала пасля заняткаў. Всё ж радасць і веру ледня ўвесь час хмарыла трывожнасць. Ці мыла падлогу, ці поралася на кухні, ці чула, як ціхнуць галасы ў калідоры і на двары, трывожна паглядвала на пляц, прыслухоўвалася да крокаў, усё чакала. Прыбяжыць Яўхім. Ён прыбег на трэці дзень. Пад вечар важкі, рашучы ўваліўся ў парашчын пакой. Вам чаго? Пачула Ганна з кухні. Ганна, у вас? Ганна пазнала, ён выведаў, знайшоў. Не здзівілася, каб ён ты не знайшоў, ды адступіўся так адразу. А вы хто? Запыталася паразка. Чалавек я, мужик я, калі не знаеце. А, цяпер знаю. Паразка гаварыла спакойна, аж дзіва. Вы, мусіць, хочаце, каб яна вярнулася к вам? Не дала яму сказаць, заявіла непахісна. Дык я магу перадаць. Яна да вас не вернецца. Вернецца ці не, то маё дзело, абрэзаў яе ён. Ганна магла б не выходзіць, але ёй было неёмка туліцца ў схоўцы, даваць такі клопат адной паразцы, хавацца за чужой спіною. Дзіўна, ніякай трывогі, ніякага страху не было, калі вайшла ў парашчын пакой, як му на вочы. Чаго явіўся? Сказала яму жалезным голасам. Квацеру паглядзець захацелася. Ён стаяў сярод пакоя, чырвоны ад ветру і злосці ў ботах, у паддзёўцы, з пугай у руцэ. На калёсах прыехаў, прайшло ў яе галаве. Квацеру жончыну паглядзець захацелася, паўтарыў ён, выдзяляючы асабліва жончыну. Паглядзі. У яе голасе ва ўсёй паставе былі кплівасць, ганарыстасць. Бачу, багато жывеш. Непагано. Ён павёў вачыма па пакоі, непрыхільна зіркнуў на паразку, важка пераступіў з нагі на нагу. Так, можа, пора ўжо кончыць эту камедзію? Сказаў раптам мякчэй, згаворліва. Так я ўжо кончыла. Ён пранізаў яе позіркам. То ты цвёрдо? Насаўсім? Хопіць уже. Паспытала шчасця. Ну, глядзі. У яго голасе зноў пачулася пагроза. Чтоб не пакаялася. То уже мой страх. Толькі не бойся. Не пакаюся. Я покуль по-добраму. Ён як раней гразіўся, а толькі чула Ганна, сам не ведаў, што рабіць далей, але не паказваў выгляду. А потым што? Прымусіце? Заступілася за Ганну паразка. То уже наше дело. Што? Яўхім люта зіркнуў на паразку. Вам бы, барышня, лепей не сунуць носа сюды.
Вы ўламіліся ў мой пакой, ды яшчэ смееце абражаць мяне, не пужайце, а толькі не раю лезці ў нашае дзело. Ён зноў жа цвёрда зірнуў на Ганну. Сабірайся, зараз жа пабягу, падажджы. Ганна хоць бы варухнулася. Пакуль не позно, кончана ўсё. Значыць, позно не будзе. Ну, глядзіш, грозна сказаў ён. Хацеў ужо ісці, але затрымаўся. Чамусьці паведаміў. Сцяпана бацько выгнаў. Не паяўляўся яшчэ? Не. Паявіцца, канешне. У Юравічах бачылі ўжо. Пастаяў, памаўчаў, раптам апаліў злосцю, нянавісцю. Ну, глядзіш, усё адно, без мяне табе не жыць, знай. Ён стукнуў дзвярыма, важка затупаў у калідоры. Людзі хавалі мёртвых, біліся ў горы над імі. Бедавалі пра любых сваіх, жаніліся з імі. Людзі жалі і малацілі, снедалі і вячэралі. Да людзей ішлі нязвыклыя, нязведаныя перамены, якія павінны былі зрабіць усё такім, якім яно не было ніколі. Людзі жылі, як і 10, і 100 гадоў, і жылі, як не жыў яшчэ ніхто ніколі. Даўняе і новае, дробнае і вялікае, усё было ў гэтым жыцці разам. Злівалася, перамешвалася, лілося адной верлівай, шырокай, няспыннай ракою. У куранях багата па-рознаму гаварылі пра Ганнін учынак. Пра Яўхіма па-рознаму з трывогай і злараднасцю гадалі, чым усё скончыцца. Гэтыя гаданні яшчэ пабольшалі, калі ў куранях пайшлі чуткі, што Яўхім хадзіў у глінішчы, гразіўся, што ёй без яго ўсё адно не жыць, і што Ганна не толькі не збаялася, а насмяялася з яго. Сярод гаворак пра Ганну былі такія, што старыя казалі, не помнілі, каб у куранях калі-небудзь якая-небудзь жонка кідала чалавека, ды яшчэ такога, як і Яўхім. В адзін з гэтых дзён Васіль, які радаваўся і трывожыўся за Ганну, выправіўся ў Юравічы. Нельга было так проста адступіцца ад нядаўняй несправядлівасці. Васіль не ўмеў адступацца, пакуль была хоць нейкая надзея, карцела Васілю паспрабаваць знайсці заступку ў апейкі. Ішоў ён у гэты сухі і халодны дзень ужо спакайней і не з такой гарачай надзеяй, сплятаючыся з неспакойнымі, заваблівымі думкамі пра Ганну, таміла Васіля прадчуванне, што і апейка наўрад ці заступіцца, паможа чым-небудзь. Але Васіль ішоў і дайшоў, і дачакаўся, пакуль апейка аднекуль не вярнуўся ў кабінет і выгаварыў сваё набалелае, як мог, хоць гаварыў ён ірвана, гарачымі, блытанымі словамі, апейка ківаў яму, бачу, Васіль разумеючы, шчыра спачуваючы. Потым ужо Васіль расчаравана адчуў, што апейка зразумеў, чаго ён, Васіль, хоча. Але не зразумеў, што Васілю баліць недарэмна, што з такой несправядлівасцю не можна мірыцца, што зямлю трэба вярнуць. Паслухаўшы, зычліва і шчыра, апейка стаў угаворваць Васіля уступіць у калгас.
Нібы згаварыўшыся з Міканорам, пацешыў: уступіш, будзе тваёй не толькі нікчэмная палоска, вся зямля, самая лепшая зямля, якой адзін ты толькі не меў бы. Васіль выйшаў з будынка, узняўся глінянаю дарогай на гару з той жа цвёрдасцю, што з ім абышліся несправядліва, і, што яшчэ горш, справядлівасці няма ўжо адкуль чакаць. Раней была хоць якая надзея на апейку. Цяпер жа і такой, і няпэўнай не было ні на кога. «Будзе твая ўся, самая лепшая», — сказаў, парадаваў. «Усіхняя, я то не твая, як не чужая саўсім, а і не твая, нічыя я то». Падумаў ён, прыпыніўшыся на гары, гледзячы на дарогу перад сабой, над якой віліся першыя белыя мухі. Ён так пашкадаваў, што не сказаў гэтай простай і яснай развагі апейку, што яму раптам захацелася вярнуцца назад, дагаварыць. Васіль пайшоў дадому. Пайшоў невясёлы, але і не з такой балючай роспаччу, як мінулы раз. Нібы прывыкаў ужо да бяды. Быццам адчуваў ужо, што страчанага як не кідайся, не вернеш. З воза ўпала, прапала. Трэба прымяркоўвацца да новага стану. Можа ж і на той зямлі, калі папапяцца добра, дабіцца чаго-небудзь можна. Няхай не ўдосталь, але і з тою перабіваючыся пражыць неяк можна. А калі крута будзе, то і ў прыработкі якія-небудзь падацца. І зырчала зноў у клопатнай маркоце неспакойная і заваблівая памяць пра Ганну. Зноў нібы звала Ганна яго ў недаступны свет. І зноў здавалася, вось-вось Васіль разарве ўсё, што аблытвала яго. Прападзе яно пропадам і пойдзе вольны, шчаслівы. Здавалася часам, нібы ён ужо вольны, ідзе не ў думках, а па праўдзе. Тады па цвёрдай, камякаватай дарозе ногі неслі весялей, лягчэй, і не чуў ужо халоднага ветру, што пранізваў зрэбныя штаны, што шыўся пад світу, і вочы нават цешылі гэтыя першыя нясмелыя сняжынкі, што мітусліва прыхарошвалі зямлю блізка і ўдалечы, у якой ён угадваў купы дрэў ля глінішч, ля таго сяла, дзе была Ганна. Зіма пачынаецца. Зіма як трэба. Калі ішоў полем паўз глінішчы, выбраў з няроўнага рада стрэх і дахаў гонтавы верх школы, ледзь стрымаў сябе, каб не збочыць. Не ведаў, як пасля ўсяго сустрэне Ганна, чуючы вялікую вінаватасць перад ёю. Толькі усхвалявана, растрывожана глядзеў зводдалек. Павольна, няцвёрда ішоў ад сяла, нялёгка адольваў непаслухмянае жаданне, што спыняла, цягнула назад. Ужо за грэбляй каля куранёў апанавала іншая. Проста не мог глядзець на цагельню, на сваю паласу, здзеклівую чарнату якой падбельваў снег. Нават стаў. Доўга, пацямнелы стаяў, не гледзячы туды і не маючы сілы скрануцца. Пайшоў тады, калі ззаду залешнікаў стаў пад'язджаць хтосьці. У той час, калі Васіль вяртаўся з мястэчка, апейка ў тым кабінеце, дзе гаварыў з Васілём, чытаў і перачытваў надрукаваную на машынцы
паперу. Папера была знешне падобна на ўсе іншыя паперы, якія прыходзілі старшыні райвыканкама, але даўно ні адну паперу не чытаў, не вывучаў Апейка з такім роздумам. На паперы было надрукавана рашэнне, якое дзяліла рэспубліку па тэмпах і тэрмінах калектывізацыі на некалькі зон. З гэтага рашэння раён быў уключаны ў зону, дзе калектывізацыю завяршыць поўнасцю трэба было ўжо не ў 2-3 гады, а за вясну. Можна лічыць за 3 месяцы. Апейка чытаў, неспакойна хадзіў па пакоі, не мог адолець трывогі супярэчлівасці. Тое, што яму здавалася празмерным у некаторых выступленнях, было ўжо рашэннем. А рашэнне ён павінен быў выконваць. Звыклы браць цяжар працы на свае плечы, адказваць за раён, за людзей, ён з прыкрасцю адчуваў, што задача гэта проста непасільная, што гэта, як ён не будзе старацца, не зробіць. Бо зрабіць гэта немагчыма за такі час пры тых умовах, якія былі вядомы яму з бясконцых паездак. Але рашэнне ёсць рашэнне. Трэба было рабіць, што магчыма, і больш таго. І Апейка хадзіў з краю ў край пакоя, думаў. З гэтага дня на змену імжы і макрэчы прывалілі маразы. Скамянела гразь на дарогах, зацвярдзелі пацямнелыя балоты, скавала вясёлым лёдам канавы, копані. Васіль не памыліўся, лесам, балотамі, палямі ішла зіма. У куранях сталі белымі, звонкімі раніцы, шэрымі пякучымі ночы. В адзін з такіх звонкіх ранкаў Хоня пад'ехаў з вясёлай гаманою да хадошчынай хаты. Шумліва з галасам каціла з вуліцы праз грэблю да царквы вясельная чарада, у якой на 2 вазах сядзелі прыбраныя, заружавелыя маладыя Хоня і Хадоська. Хадоська глядзела стрымана, сур'ёзна, як лічыла яна, трэба было ў такі дзень. Хоня ж рагатаў, галёкаў, здалёк было відаць, як давольны сваёй удачы, сваёй долі.